Васіль Быкаў, жраўліны крык, частка 6. Ужо відаць пад поўнач выгнутая дугой траншэя сяк-так злучыла 5 стралковых ячэек. Не ўсюды яна была патрэбнай глыбіні. На дзялянцы пшанічнага, якому разам з глечыкам выпаў яшчэ і фішера ўчастак, яна даходзіла не болей чым да калена. А пра зграбнасць ужо не было чаго і казаць. Выйшла яна крывая і негладкая, вядома, начная работа. Ды на гэта цяпер не дужа зважалі ні байцы, ні камандзір. Яны ўсё вельмі намоклі, і апоўначы свіст, першы скончыўшы сваю працу, зайшоў у старожку, затуліў нейкім рыззём абодва акенцы і ўзяўся распальваць у грубцы. Старшыну, які прыйшоў туды следам, гэтае самаўпраўства не вельмі падабалася, але ён усё ж не пярэчыў ні свісту, ні Аўсееву, калі той неўзабаве далучыўся да гэтага занятку. Карпенка разумеў, што як-ніяк, а людзям трэба адпачыць да ранку, бо заўтра чакае іх нямала іншага клопату і іншай, куды больш цяжкай справы. Так спакваля, у гэтую пакінутую людзьмі будыніну сышліся яны, усе 5. У расчыненай грубцы весела гарэлі хвойныя сухія шчэпкі, і дбайны свіст усё нешта трушчыў на падлозе сваёй незаменнай пехацінскай лапаткай. Утульнасці тут было небагата, дзьмула з вокнаў, дым не хацеў ісці ў комін і, расплываючыся пад нізкай столю, выядаў людзям вочы, але ўсё гэта здалося ім раем пасля той непагадзі, ад якой яны схаваліся сюды. Галоўнае, тут было суха. Макрата і холад засталіся з таго боку дзвярэй і напаміналі аб сабе толькі невыразным шорхатам ветру і лёскатам дажджавых кропель па даху. Карпенка прылёг на тапчане, выцягнуў аблепленыя гразёй ногі. Цела адразу адолела салодкая знямога, так і карцела заплюшчыць вочы і сцішыцца, задрамаць колькі хвілін. Каля грубкі, быў зачараваныя, уставіліся на мігатлівы агонь. Аўсееў і свіст, у прыцемках ля парога, крэкчучы і сапучы, перабываўся пшанічны. Ззаду за ўсімі прыткнулася цьмяная постаць глечыка. Эх, ярына зялёная, думаю, калі і дзіўлюся, як гэта бязладна чалавек зроблен. Разважна казаў Вітька, свіст, калупаючы трэскай у прыску. Калі ёсць многа, дык хочацца яшчэ больш, а калі няма нічога, дык якая драбніца, мара. Надоечы пад Шчарбака насалі танкі. Я толькі і марыў, каб сцямнела хутчэй. Здавалася, усё аддаў бы за 1 хвіліну цемры, а цяпер ось і немца няма. І танкаў не чуваць, дык хочацца яшчэ і цяпла і сухога месца. Дзіўна. Адкрыў Амерыку, буркнуў Аўсееў. Яшчэ Шекспір пісаў: «Каня, каня, паўцарства за каня». Разумееш, за каня. Прыпячэ, дык мусіш. Ён ашчаперыў калені белымі пальцамі і сядзеў так, пазіраючы ў грубку, змораны, раздражнёны і невясёлы. А што гэта немец сёння? Згубіўся ці заблудзіў? Не чуваць нешта, накручваючы абмотку, асцярожна зазначыў пшанічны. Свіст злосна глянуў на яго. Гэ, чакай, заблудзіць ён табе, прыйдзе ранак, пачуеш. Ён яшчэ папароў трэскай у печы і раптам ускрыкнуў. Хлопцы, ідэя, давайце вячэру згатуем, а то, брат, кішка з кішкай сварыцца. Пшанічны, даставай свой кацялок. А што зварым? Ну, браце, што ў каго ёсць? У мяне паўпачкі пшонкі. У мяне гарохавага канцэнтрату трохі было, азваўся глечык. Цудоўна, давай кашаварыць на згубу фашызму, разахвоціўся свіст. Яго белабрысы танкагубы твар поўніўся захапленнем ад новай справы. Мурло, нясі вады, ты чыстай набяры, як з-пад крана. Дзе яе набярэш цяпер чыстай? Усюды гразь. Эх, дзівак, ярына зялёная, пад дах падстаў. Забыўся, як баба начоўкі налівала, а ты салдацкага кацялка не набярэш. Пшанічнаму не хацелася зварушвацца з месца, але не было ахвоты заводзіцца з гэтым свістам. І ён нязграбна ўзяўся з падлогі, завязаў сваю тарабіну і выйшаў. Як толькі за ім зачыніліся дзверы, Вітька ўраз падхапіў гэты напакаваны мяшок і спрытна запусціў туды руку.
Так, попружку командирскую на конец войны мурло припасая, нейкая банка, новая кашуля, сухие анучки. На, салага, на подмену, трымай. Ён тыцнуў глечыку пару ануч і зноў расхінуў торбу. Ага, вось ён, акрайчык, так, цукру драбок. О, братва, сала, ура пшанічнаму, от малайчына. Не ўсё з'еў, каша будзе з салам. Ён хутенька завязаў лямкі гэтай тарбіны і шпурнуў яе ў кут. Слухай, Свіст, нядобра робіш, сказаў стапчана Карпенка, трэба спытацца. Ого, спытацца, скулу ты з яго звозьмеш, з кнара. Неўзабаве прыйшоў з вадой пшанічны, падаў кацялок Свісту і ціха сеў на сваё месца ў куце. Свіст, міргнуўшы белымі вейкамі, хітравата паглядзеў на яго. Братачка пшанічны, ці няма ў цябе якога куса да агульнай кучы? Пшанічны моўчкі пакруціў галавой, Свіст зноў падміргнуў сябрам. Ну што ж, абыдземся грэчка ўсянай сумесю. Хутка кацялок з вадою, ціснены ў грубку, зашыпеў на вуголлях, а Свіст на разасланае пале шыняля пачаў церці ўсохлыя кавалкі канцэнтрату. Аўсею паныла глядзеў агонь, спаважна туліўся за спінай Свіста глечык, і ў куце невыразна варушылася шырокае аблічча пшанічнага. Старшына, падпёршы голову рукою, ляжаў на баку, пазіраў на якой малалікі ўзвод на свой і думаў, хто ведае, якім пашанцуе заўтра справіцца з той задачай, дзеля якой іх пакінулі тут. Ці хопіць у іх сілы ўмельства, ці ўсе адолеюць страх, каму суджана будзе датрываць да канца. Камандзір усё не мог пагадзіцца, што людзей яму далі без выбару, першых, што трапіліся, камбату, а гэта, на яго думку, было няправільна. Старшыну не падабалася сённяшняя надзьмутасць Аўсеева, нешмат чаго здатнага чакаў ён ад глечыка. Ведаў, што заўтра трэба будзе яго камандзірскі нагляд за ўсім і за ўсімі. Яму даспадобы быў Свіст. Ён нядрэнна паводзіў сябе за гэтыя тыдні адступлення, але хто яго знае? Чалавек сядзеў у турме, і хоць з выгляду вясёлы і адданы, але невядома, што ён носіць у сабе. Яшчэ думалася пра Фішера. На момант старшыну чамусьці стала шкада таго вучонага, разумнага чалавека, непрызвычанага да нягод ваеннага жыцця, слабага і кволага. Як яны ад батальёна, так і Фішер ад узвода пастаўлены цяпер пад першы ўдар, ад якога хто ведае, ці будзе які паратунак. Думалася, каб ён хоць не заснуў там пад ранак, бо тады можа здарыцца ліха, ад якога і ім не ўратавацца. Пра сябе Карпенка дбаў не надта. Ён сам для сябе быў зразумелы і просты, і без ніякіх сумненняў ці ваганняў ведаў, што калі панадзеяліся на яго камбат і камандзір палка, дык ён спраўдзіць гэтыя надзеі. Можа, заб'юць яго, можа, параніць, але калі застанецца цэлы, дык ён зробіць усё, што ад яго патрабуецца. Гудзела, пырскала іскрамі грубка, за сцяной недзе цурчала з даху вада, шумеў за вуголлі вецер і вельмі хацелася спаць. Але старшына напружаннем волі адганяў дрымоту і ляжаў. Байцы сядзелі на падлозе і пільна глядзелі за кацялком у грубцы. Так, уліплі мы на гэтым чортавым пераездзе, тужліва сказаў Аўсею, кладучы падбародак на скурчаныя калені. Гэта ўжо аксіёма. Яму ніхто не азваўся, не запярэчыў, не падтрымаў тых невясёлых думак, толькі глечык уздыхнуў у цішыні, ды пшанічны гучна высмаркаўся. Аўсею, глухаватым, але рашучым голасам пасля паўзы сказаў Карпенка, бяры вінтоўку і на варту. Аўсею крута павярнуўся на падлозе. А чаго я? Што я, горшы за ўсіх? Без размоў. Давай, паніч, загаварыў Свіст. Не бойся, кашы не празяваеш. Пакінем, клянуся, салёным агурком з хвастом аселядца. Аўсею пасядзеў яшчэ, пасля нетаропка зашпіліўся і неахвотна выйшаў, мацнейшым трэба прыстукнуўшы дзвярыма. Каша выдалася надзіва смачная. Свіст неўзаметку паклаў на спод кацялка
выцягнутае ў пшанічнага сала. Ад чаго ўсё гэта несалёнае месіва атрымалася вельмі тлустае і наварыстае. Елі ўсе разам з адной пасудзіны, згодна шкрэбаючы драўлянымі алюмініевымі лыжкамі, а свіст нават трафейным відэльцам на тронку лыжкі. Калі ўжо на сподзе засталося нямнога, Карпенка аблізаў лыжку і сказаў: «Годзе, рэшта Аўсееву і Фішару». «Ну, братка Мурло, як кашка?» – хитровато спытаў свіст. «А нішто, з галадухі сама ў роце растае», – даволена сказаў пшанічны. На яго мардаты за тлустымі вуснамі твар лягла ленаватая сытнасць. «За гэта дзякуй самому сабе. Добрае ў цябе было сальца». Пшанічны здзіўлена залыпаў вачыма, здагадаўся і адразу ухапіўся за торбу. «Зладзюга ты, свіст, вось хто!» Злосна кінуў ён з цемрай, мацаючы свой напакаваны мяшок. «За такія ўчынкі табе трэба морду біць, блатняга». «Для твайго ж бруха, дзівак», – жартаваў свіст. «А то кокнулі б цябе заўтра галоднага, і які-небудзь ганс пакроіў бы тваё сала тоненькімі скрылікамі на свой буцерброд. А так вось і жыць павесялела, бы 100 грамаў прапусціў». Пшанічны яшчэ бурчаў нешта ў сваім куце, а змораны сытасцю свіст соладка разлёгся на падлозе, раскінуўшы крываватыя ногі. «Ну вось і цудоўна», – казаў ён, паглажваючы свой жывот. «Даўно такое салоды не меў. Хіба тады, як з лагера выйшаў. От». «Слухай, свіст, а навошта ты ў лагер трапіў?» – спытаў Карпенка, скручваючы цыгарку. Ён зноў размясціўся на тапчане, таксама падабрэў ад цяпла і ежы і стаў па-хатняму просты, свойскі, прыязны, такі, як і ўсе. Ад, доўгая гісторыя. Гісторыя з геаграфіяй. Была справа, ага. Можа, не завошта? Не скажу. Адразу пасур'ёзнеўшы і нешта ўспамінаючы, сказаў свіст. Было за што. Маглі б і болей прыпаяць, адбрыкаўся 2 гадамі. Магу расказаць, калі цікавіць. Ён памаўчаў, пазіраючы ў задымленую столь, услухаўся ў гукі непагоды знадворку, пасля ўздыхнуў і пашараваў у грубцы. Там нешта стрэльнула ў прыску, яшчэ ярчэй загарэліся дровы, асвяціўшы насупленага ў куце пшанічнага, цікаўны кірпаты твар глечыка і задумленыя твары астатніх байцоў.